Пра выбары сёння казаў і Александр Лукашенко 7,5 гадзінаў. Менавіта столькі цягнулася прэсавая канферэнцыя Александра Лукашэнкі з прадстаўнікамі грамадскасці, з журналістамі, як замежнымі, гэтак і беларускімі. Ну і вось асноўныя меседжы мы зараз абмяркуем у гэтай студыі з палітолагамі Паўлам Усавым і Рыгорам Астапенем. Добрый вечер, спадарства. Добрый вечер. Сёння Лукашенко закрануў, канешне ж, вельмі павярхоўна сацыяльныя пытанні, вось заробкі, пенсіі, і неяк фактычна адфутболіў вось гэтыя пытанні, якія прагучалі. Напрыклад, Алена Анісім, старшыня таварыства беларускай мовы, дэпутатка парламенту, казала пра пенсіянераў, у якім становішчы яны знаходзяцца, і Лукашенко нават сказаў, што вось маўляў, сапсавала настрой гэтымі пенсіямі. А што ён параіў рабіць беларусам? Давайте вось зараз ужо паслухаем. У людзей стварылася ўражанне: працую, не працую, нічога. Прэзідэнт пачуе, прымусіць выплаціць заробак. Што, няма гэтага? Гэта ўжо тэндэнцыяй стала ў нас. Я яшчэ раз хачу падкрэсліць, мы вельмі шмат зрабілі, каб чалавек сёння мог рухацца і зарабіць для сябе і сваёй сям'і. Мы стварылі ўсе ўмовы, пачынаючы ад дробнага прадпрымальніцтва і да IT. Ну што ж, беларусам ён параіў там варыць бульбу, пекчы дранікі. Ці можна выратаваць сітуацыю бульбай? Справа в том, что он там наговорил довольно шмат, и одна тема перецікала ў іншую, і казаць про тое, што нейкія былі меседжы структуральныя даволі цяжка. Насамрэч ён вычарпаў ужо ўсё, што мог сказаць па сацыяльных тэмах. Напрыклад, на пачатку ён нават сказаў, што Беларусь у сэнсе магчымасцяў для вядзення прыватнага бізнеса на першым месцы, што яна гэта самая свабодная краіна. Хацеце, прыязджайце, рабіце бізнес. Толькі ніхто не хоча прыязджаць. Так, ён там нават пра IT казаў даволі ў такой непрыемнай форме. Калі мы кажам пра Капеню, он казаў там: вось дасталі з вязніцы аднаго, да мяне там прыйшлі, за яго заступіліся, і вось зараз ён працуе там у IT-сферы. То бок тут з аднаго боку нейкая нефармальная размова, а з іншага боку даволі шмат адчувалася, што сітуацыя сацыяльная, она будзе ўсё больш і больш пагаршацца, бо нейкага рэцэпту, нейкай сістэмы вырашэння эканамічнага, сацыяльнага блоку проста няма. І той факт, якім чынам ён адказваў, напрыклад, таму ж самому Романчуку, сведчыць пра тое, што асноўная задача на сённяшні момант — гэта захаваць тую сістэму сацыяльна-эканамічных адносінаў, якая зараз існуе. Спадар Рыгор, а як лічыце вы? Вось ўсё ж такі раней былі па інвестыцыйнаму клімату дзесьці там вельмі далёка, зараз крышачку гэтая ситуация поправляется. Як вы расцениваете вот сегодняшние вот эти заявы Лукашенко? Я думаю, что у яго ёсць пэўнае незадаволенне прадпрымальніцкім класам, ёсць незадаволенне пэўным грамадствам, тым, што ў прынцыпе сапраўды дзяржава за апошнія гады стварыла там нейкія лепшыя умовы для вядзення бізнеса ў краіне, стварыла лепшыя умовы для того, каб людзі маглі самі зарабляць грошы. Натуральна, што гэтыя рэчы яны не прыносяць плён адразу. То бок любыя рэчы, которые робіць дзяржава, калі яна там пераследуе прадпрымальнікаў год за годам, то яна не можа палепшыць гэтыя рэчы там праз за год ці за два. Тым больш все, што шмат што рабіла дзяржава карыснага, яно ж заўсёды не рабілася такім чынам, каб это было структурная нейкая змена. Это заўсёды было крок назад, крок наперад. То бок, калі мы кажам зноў ж таго ж сама пра Капеню, то таксама гэта паказвае, што даволі дзіўная сітуацыя, што чалавека фактычна выкупілі з турмы. Сёння ён з'яўляецца чалавекам, который приближаны ў прынцыпе да ўлады, але то бок ёсць нейкая пэўная параноя, што фактычна яго выкупілі. Так а што чакаць? Усё ж такі будзе лепш? Ці будзе лепш і калі тады? Я думаю, што тут яны знялі з сябе пэўную адказнасць за сацыяльную сферу жыцця, то бок яны паказалі тое, што ў прынцыпе мы стварылі нейкія умовы. І сапраўды яны нейкія умовы нібыта стварылі. Там ён сёння казаў пра тое, што ідзі там паднесі гарбату, там транзітная краіна і гэтак далей. То бок у прынцыпе яны на гэтым кіруюцца, яны знялі з сябе нейкія сацыяльныя абавязкі, стварылі лепшыя умовы, чым яны былі раней. То бок сапраўды, калі ўзяць там індекс вядзення бізнеса, то калі паглядзець менавіта там па некалькіх катэгорыях, то мы не найлепшы ў свеце. Гэта правда. Ну, Павел, вы пагаджаецеся, ўлада стварыла ўсю умову для вядзення бізнесу? Гэта ж трэба разглядаць у кантэксце агульнай сістэмы і палітычнай, бо калі, скажем так, прававыя нормы не працуюць, і прадпрымальнік, калі ён сутыкаецца з дзяржавай, фактычна
фармальна, ну, нягледзячы на тое, што фармальна нейкія існуюць умовы фармальна безабароннай, і калі дзяржава пачынае яго прэсінгаваць, напрыклад, ён сёння нават пра гэта казаў, калі размаўляў, там маналог быў з Машэнскім, калі ён сказаў, вось калі патрэбна было, мы паразмаўлялі з нашым вось бізнесменам, ну і сказалі, возьми ты 2 калхозы, возьми ты 3 калхозы, ну вось ты колькі зараз узяў калхозаў, ён пытае 10, ну вось паглядзіце, як вядзецца ў нас бізнес. То бок дзяржава насамрэч коштам бізнеса вялікага, буйнога, там сярэдняга, малога хоча вырашыць сістэмныя задачы. А гэтага не атрымоўваецца, як сказаў Рыгор, бо трэба рабіць структурныя сістэмныя рэформы, трэба скінуць з рамёнаў дзяржавы прадпрыемствы, якія па факту з'яўляюцца банкротамі, трэба перастаць датаваць гэтыя прадпрыемствы, на які і на бюджэт менавіта праз датацыі кладзецца гэты бюджэт. Ну, безумоўна, Лукашенко ён не прапановваў нейкіх ад-хок рашэнняў эканамічных. Ён сказаў, што мы будзем працягваць такую сістэму, і яшчэ раз падкрэсліў, што лібералізацыі нейкай глыбокай безумоўна не адбудзецца, і чакаць паглыбленай лібералізацыі, канешне, абсалютна бессэнсоўна. А пры гэтым Романчук, на якога так вось абурыўся Лукашенко, казаў, што гэтага рабіць нельзя, бо дзесяткі, сотні тысяч людзей могуць апынуцца вось на вуліцы. Ён казаў пра тыя прадпрыемствы, што калі іх банкроцяць, зачыняць, то тысячы людзей, і яны потым возьмуцца за вілы. Ён пра гэта казаў. Ну, але так ці інакш за падтрымку вось гэтых прадпрыемстваў, банкротаў будзе адказваць сярэдні буйны і вялікі бізнес, проста з яго будуць выкачваць рэсурсы, што да гэтага і рабілася. Што да гэтага і рабілася, і што і робіцца. І таму казаць пра фармальныя умовы, ну, я не ведаю, магчыма, яны набліжаны да святовых, але калі мы кажам пра практыку дзеяння, пра практыку вядзення бізнесу, ну, то праблемы застаюцца тыя ж самыя, перш за ўсё безабароннасці, тое ж самае, пра што ўзгадваў Романчук. Машэнскі быў задаволены, ён не выказваў ніякай задаволенасці. А што ён скажа? Ну, што яны пры гэтыя буйныя бізнесоўцы скажуць? Ну, усе яны задаволеныя, тое ж самае Чыж быў задаволены, пакуль яго не разабралі. Таму тут бізнес, набліжаны пры ўладзе, залежыць ад настрою Лукашенка, залежыць ад настрою той групоўкі, ён дэ-факта нічого, ні на што не ўплывае, ён не ўплывае на прыняццё рашэнняў. Яны стварылі нейкую там раду эканамічную пры радзе, беларускім урадзе, але яна, ну, я не думаю, што гэта паўплывае нейкім чынам на сітуацыю сістэмную, бо бізнес звязаны і кантралюецца дзяржавы. Далей, можа быць, пойдзем. Сёння Лукашенко казаў і пра свае адносіны з Пуціным, і пра свае паездкі ў Сочы, ў Маскву, і ў тым ліку пра інтэграцыю. Давайте паслухаем, што ён казаў. Калі сёння вынесці пытанне на рэферэндум у Беларусі аб аб'яднанні дзвюх дзяржаваў, і як шмат хто ў Расіі кажа аб уключэнні Беларусі ў склад Расіі, 98% прагаласуюць супраць. Не таму, што ў нас грамадства настроенае супраць Расіі, вырасла новае пакаленне, і старое зразумела, што мы можам жыць і супрацоўнічаць у зусім іншай форме, як сваякі, як блізкія. Беларусы сёння хочуць быць разам з Расіяй, але жыць у сваёй кватэры. Спадар Рыгой, такое пытанне адразу. Няўжо нехта збіраецца праводзіць нейкі рэферэндум? Ну, я думаю, што ёсць такая ідэя, прынамсі ў расійскіх палітычных колах, не абавязкова гэта ідэя самога Владзіміра Пуціна, але ў нейкіх колах ёсць. А ў Лукашэнкі? Не, у Лукашенко, конечно, нема такой идеи. Навошта ему некие референдумы? Вот я менавіта про гэты референдум. Про іншы референдум, я думаю, мы пасля яшчэ паговорым, так? Але калі казаць менавіта про референдум, так. Інтэграцыйны референдум, не, конечно, Лукашенко не патрэбны. Ну, а патрэбны ці ён увогуле патрэбны расійскаму беларускаму грамадству, напрыклад, так? Бо 98% адкуль такія лічбы? Ну, я думаю, что просто Александр Лукашенко любіць апераваць нейкімі фантастычнымі лічбамі, но в любым разе это большая частка грамадства. То бок, ну, нехай это не 98, нехай это 70,
Патра Павел, як вы Я думаю, думаеце? что тут в огуле вельмі неправільны посыл, бо ніхто не збіраецца ставіць і праводзіць рэферэндум адносна ўключэння Беларусі ў склад Расіі. Гэта нават гэтае пытанне не падымаецца. Ёсць саюз Беларусі і Расіі, які створаны без нейкага там рэферэндума. У дамове па саюзнай дзяржаве ад 99 года прапісана, што рэферэндум будзе праводзіцца толькі па пытанню прыняцця новага канстытуцыйнага акту, то бок канстытуцыі саюзнай дзяржавы, а не ўключэння. І зараз і тое, што кажа Лукашенко, ён фактычна маніпулюе свядома ці несвядома, ці ён вогуле не разумее, пра што вядзецца гутарка. Нават у расійскіх элітах не існуе такой патрэбы ўключаць Беларусь у склад Расіі. Ёсць саюз, ён функцыянуе, пра што узгадваў сам Лукашенко. Зараз, і пра гэта неаднакротна казалася, два ключовых пытання: валюты, пра якую ён сёння якраз не казаў, і адзінай пасады кіраўніка саюзнай дзяржавы, якая Ну і ён, дарэчы, прапанаваў увайсці Расію ў склад Беларусі, стаць прэзідэнтам гэтага саюзу. І гэта ускосна ён пацверджвае, пра што вядуцца скрытыя размовы паміж Беларусію і Расіяй. А чаму тады ён кажа, што суверэнітэт гэта святое? І сёння зноў і знову падкрэслівае, што ніхто не бывае незалежным. То бок ён размяжоўвае суверэнітэт і незалежнасць, хаця фактычна гэта адно і тое ж. Так? І намагаецца нейкім чынам захаваць вобраз чалавека, які вось змагаецца за нібы суверэнітэт дзяржавы. Але дэ-факта Беларусь не можа быць суверэннай на 100%. Ну, ён сёння казаў, што эканамічна яна залежная. І палітычна яна залежна, бо знаходзіцца ў складзе саюзнай дзяржавы з Расіяй. Спадар Рыгор, як вы думаеце, ці вядуцца такія патаемныя размовы аб інтэграцыі, аб акупацыі, можна сказаць, Беларусі? Не, ну пра акупацыю, конечно, размовы ніякі не вядуцца. Ідзе гаворка пра тое, куды сыходзіць Пуціну, напрыклад, 24 годзе. Вось пра гэта вядзецца гаворка. І тут не абавязкова ж, ну, то бок мы не павінны там заклінівацца на нейкай канкрэтнай форме, як она можа выглядаць, там саюз, там нейкая канфедэрацыя і так далей. Сэнс у тым, што гэта павінен быць нейкі прыгожы сыход, который бы забяспечваў кіраўніку сённяшняй Расіі як бы нейкае існаванне, которое ён бы заставаўся часовай пры ўладзе і на часовай не пры ўладзе. То бок нейкі такі прыгожы сыход. І пра гэта сёння вядзецца гаворка, але ў любым разе, як мы бачым, як паказвае прыклады, як бы Александр Лукашенко заўсёды аспрэчвае, адкідвае ўсе гэтыя прапановы, як бы, ну, і ніколі іх так... То бок у яго быў свой план 20 гадоў таму. Гэты план праваліўся, як бы, і частка чужога плану быць не збіраецца. Аля казаў раней, што я прыйшоў вось на хвалі гэтых нацыянальных ідэяў, і вось што нам наканавана жыць побач з Расіяй, і пры гэтым, усе кажуць, там, нібыта пра мяккую беларусізацыю. А сёння Лукашенко кажа, што няма нічога бліжэй за рускую мову, што у Курапатах рэстаран як стаяў, так і будзе стаяць, што 101-ю гадавіну Беларускай Народнай Рэспублікі праводзіць на стадыёне Дынама нельга. А што ён яшчэ думае пра Беларускую Народную Рэспубліку? Давайте вось зараз паслухаем, вернемся, так? Мне падабалася мінулагодняя локацыя. Я думаю, что калі б спыніліся на гэтым месцы ў гэтым годзе, было б файна таксама. Я считаю, что можно в центре отмечать. Было бы классно, если бы люди к этому немного посерьезнее относились, особенно правительство. Больше собирается народу в центре. Если будет это мероприятие, я сходил бы, пожалуй. Организованное, разрешенное. Если не разрешенное, ну, вряд ли тогда. Но я надеюсь, что что-то интересное будет. Я бы сходил. В центре города, конечно, потому что это наш праздник, наш белорусский. День БНР независимости. Любой парк Горького, например, подойти до этого. Я не пойду его праздновать, к тому же никто не хочет потерять свое место в университете, скажем так, потому что заранее предупреждают учеников, что не надо, ребята, ходить лучше, сидите в стенах университета. І настільки місць приємних у Мінську, і у центрі, і не у центрі. Зараз такая у нас трафік добрий, що можна доїхати і тоже, я не ведаю, Лебяжі. Я бы хотела, чтобы это был официальный выходной, и я бы пошла на какой-нибудь парад, чтобы у нас в городе это украсили все, и было красиво. Ну, паслаў усіх на Бангалор святкаваць 101-ю гадавіну, стадыён Дынама, і гэтую прапанову, дарэчы, ён расцэньваў як асабістую абразу. Як бы вы гэта пракаментавалі?
Ну, я думаю, все ж таки даволі б дзіўна было б чакаць ад Александра Лукашэнкі, што ён заявіць, што, канешне, канцэрт праходзіць на стадыёне Дынама, рэстаран каля Куропатова мы зносім і гэтак далей. Ну, то бок варта ўсведамляць тое, што Лукашенко ж застаецца Лукашэнкам, ён не змяніўся, то бок ён проста сабе дазваляе там нейкія зазоры час ад часу павялічваць, памяншаць, але ў прынцыпе ён той же самы чалавек. Ну і ў прынцыпе ён проста сказаў тое, што будзе захаванае статус-кво. Ну, а вы, Павел, як думаеце? Я думаю, што было даволі шмат спадзеваў на тое, што вось гэтая мягкая беларусізацыя, она будзе паглыбляцца, вось гэтая прастора беларускасці будзе пашырацца, у тым ліку не толькі на сімвалічным нейкім пляне, але ў практыцы, ну, прынамсі, былі спадзевы, ну, калі не на стадыёне, хаця гэта б сімвалічна было для ўсёй нацыі, для ўсяго свету, што беларусізацыя паглыбляецца. Ну, хаця б прынамсі ў цэнтры горада, але той факт, што гэтае свята ізноў было маргіналізавана, сведчыць пра тое, што ўжо расстаўлены рамкі, за якія нельга выходзіць, і тут таксама ёсць некаторыя страхі самога Лукашенка, у тым сэнсе, што зараз вось гэтыя два перадвыбарчыя гады, ён не жадае надаваць зашмат вось гэтых нават сімвалічнай свабоды, нават сімвалічнай беларусізацыі, каб беларусы не падумалі, што яны насамрэч ужо могуць нешта там рабіць, што ім далі свабоду, бо больш за ўсяго, больш за інтэграцыю з Расіяй Лукашенко баіцца свабодных грамадзянаў, і ён пра гэта неаднакратна казаў і 2 разы падкрэсліў, што ён дыктатар, што Беларусь дыктатура, і таму ёсць канкрэтныя межы ў гэтыя перадвыбарныя гады. Абмежаванасць свабоды, абмежаванасць беларусізацыі, і тым больш, што ён, трэба сказаць, што вось гэтым пагрозам, ну, на які ён так катэгарычна не звяртаў увагу, але ўскосна гэта ўспрымаецца, што для яго беларусізацыя, пашырэнне беларускай мовы, культуры, нацыянальны універсітэт, ён некалькі разоў падкрэсліў, што не варта. Лукашенко застаецца Лукашенком. Так, справа ў тым, што вось гэта ўся беларускасць, беларуская натхнёнасць і беларускі кантэкст для яго больш варожы, чым нават расейская. Ён так крытычна не казаў пра Russia Today, пра расійскія медыа, пра спутнік, пра дзеянне канкрэтных СМІ расійскіх, але узгадаў Белсат у негатыўным кантэксце, еўрапейскае радыё і гэтак далей, і падкрэсліў, што... Лукашенко баіцца ўсяго беларускага. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову.